Галоўныя госці маладых з 10гадовым стажам сямейнага жыцця іх дзеці. 2 хлопчыкі і 4 дзяўчынкі. Вынік моцнага саюзу, гісторыя стварэння якога сапраўды лёсавызначальная. Жаніх Марк Бертран Шуман, француз, яго жонка Інна Шуман, брастаўчанка. Пазнаёмілася пара ў французскай Лазанні 13 гадоў таму. Доктар навук, скарыў сэрца беларускі і робіць гэта дагэтуль. Маладыя засведчылі шлюб у Парыжы. Геаграфія падарожжаў і прыпынкаў сям'і даволі шырокая. У Брэсце пара жыве ўжо 4 гады і радыя выхоўваць дзяцей у спакойным і утульным месцы. Я люблю Беларусь, я люблю город Брест. Город Минск, Помаль. Я люблю город Минск тоже. Я учу чуть-чуть русский язык. Я учу белорусская мова тоже. А что хорошо тогда к слову? А что особенно в Бресте? Вот что больше всего вам нравится? Крепость и история. Да, город история. Брест. У вялікай сям'і Шуман гаворыць на 2 мовах, французскай і рускай. Шмат гадоў галава сям'і быў выкладчыкам у знакамітым універсітэце Сарбонна ў Францыі. Не дзіўна, што адукацыі дзяцей надаецца асаблівая ўвага. Бацькі не забываюць і пра навучанне традыцыям Францыі і Беларусі. У гэты дзень яны заклалі новую сямейную. Святкаванне юбілею стварэння саюза. Менавіта дзеці і натхнілі супругаў на паўторную цырымонію шлюбу. Дзеці – гэта вялікая надзея бацькоў. Менавіта з імі і звязаны галоўныя планы дорослых. Это наши дети. Это образование наших детей. Это самые глобальные планы. Это образование наших детей. У супруг он из династии педагогов. Дарэчы, у гэтым годзе заручальнымі кольцамі абмяняліся ў сценах аддзела ЗАГС брэсцкага гарвыканкама 1122 пары, у тым ліку з замежнымі грамадзянамі 120. І хоць агульная лічба практычна на 100 саступае паказчыку мінулага года, супрацоўнікі установы упэўнены, маладых не спалохае ні высакосны год, ні прыкметы, і зусім хутка статыстыка зменіцца. Сегодня последний день Успенского поста. Завтра у нас будет самый массовый, наверное, уже поток, который продлится уже до рождественского. Поэтому мы ждем уже чуть больше цифру в конце года. Правесці юбілей сямейнага жыцця ў стенах ЗАГСу сёння жадаюць многія брастаўчане і госці горада. Што зразумела, непаўторныя на першы погляд адчуванні свята. Новай сям'і тут дораць зноў. Вось і сям'я Шуман паабяцала вярнуцца сюды зноў і адсвяткаваць не менш значнае крыштальнае вяселле. Софія Беражная, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».